И у летний сезон работа у казачной резиденции галоўнага зимового чародея не спыняется. Один из самых любимых транспортных сродков, на якіх гости наведваюць Дзядулю Мороза – велосипеды. Поглядите на стражников каменных вешак, сапраўдныя волаты. Волаты во уяўленні белорусов – это первые люди на земле. Легенды, паданні и своя история казачной карты Беларуси. У резиденции упэўнены, ёсць чым уразіць нават самага дасведчага наведвальніка. Мало хто ведае, але у беларусаў ёсць свае уяўленні аб цудах і выкананні жаданняў. Напрыклад, раней лічылася, што зорак на небе столькі, колькі людзей на зямлі. Калі нараджаецца чалавек, Бог род запальвае зорку на небе, а калі чалавек памірае, зорку гасіць зніч Бог пахавальнага агню, і яна падае з неба. Падыдзіце да месяцу свайго нараджэння, дакраніцеся да яго рукой і загадайце сваё самае запаветнае жаданне. І тонкая нітачка чарадзейства працягнецца да вашай зорачкі на небе. Калі ласка. Новая беларускамоўная экскурсія становіцца ўсё больш запатрабаванай. Мне было вельмі цікава пазнаёміцца з беларускімі традыцыямі, даведацца пра легенды, міфы. Вельмі спадабалася памесце беларускага Дзеда Мороза. Асобна спадабалася размова з Дзедам Морозам. За 15 гадоў існавання памесця беларускага чараўніка у ім пабывалі ўжо каля 2 мільёнаў гасцей. З увядзеннем бязвізавага рэжыму, азначаюць турысты, стала больш зручна. Шмат гасцей з краіны-суседкі – Польшчы. Приехали мы убачыць Дзеда Мороза и вольеры с драпежными жывёламі. Убачили шмат ручных звяроў, зубраў, мядзведзя. Организовали поездку мы досыць проста. Купили у интернете тур, раздрукавали пропуск и без проблем перасяклі мяжу. Часцей беларусь стали выбирать и гости из Заходней Европы. Мортон, Джон и Малгажата приехали с 3 разных краін. Объеднало их жаданне ближэй познаёміцца з нашай. Я уже другі раз. У мінулым годзе я быў некалькі дзён у Гродно. І менавіта тады вырашыў наведаць і Брэст. Я ехав на автобусе з Берліна до Варшавы, а пасля сюды. Гэта мой першы візіт. Я ніколі не бываў тут, але чуў шмат прыемных водгукаў, што людзі тут вельмі прыязныя, вельмі прыгожыя. Гэта цікава для мяне. У мяне ёсць велосипед, і я на ім перасекла мяжу Белавежскай пушчы. На велосипедзе. Я прыехала на 2 дні. Мне вельмі падабаецца пушча. І ў Польшчы, і Беларусь. Я люблю лес, люблю дарогу, і у вас самая смачная ежа. На памесці ў сваю чаргу кажуць, што гатовы пазнаёміць з беларускімі казкамі ўсіх гасцей. Менавіта тут, 15 гадоў таму назад, я вырашыў, што я тут пасялюсь, тут будзе памесце беларускага Дзеда Мороза. Менавіта сюды з'язджаюцца тысячи і тысячи гасцей. Менавіта тут заканчваецца шлях Новага года, і ён накіроўваецца на захад. І мы адкрываем гэты шлях. Менавіта тут Снягурачка віншуе ўсіх з Новым годам. Менавіта тут загараюцца агні беларускай самай прыгожай, самай высокай в Европе елкі. Менавіта тут мы віншуем усіх жыхароў нашай Рэспублікі Беларусь з Новым годам. У памесці абяцаюць, што сёлета ў гонар юбілею падрыхтуюць яшчэ больш цудаў, конкурсаў і нават прэзентацыю памятніка Новага года. Усё дзеля гасцей, якіх з павелічэннем тэрміну безвізу, спадзяюцца, стане яшчэ больш. Евгения Мороз, Тыгран Акопян, телерадиокомпания «Брест».